7 траўня 1171 года. Дата, якую могуць не ведаць нават дасведчаныя краязнаўцы і прафесійныя гісторыкі. А гэтая дата вельмі важная для культурніцкага жыцця Аршаншчыны. Патлумачу, у 12 стагоддзі пісаць і чытаць умелі меншасць людзей. І тое, што тады было напісана гэтай меншасцю, да нас амаль не дашло. Прычына і ў розных катаклізмах, і ў самім матэрыяле. Знаеце, бераста ў нашай зямлі кепска захоўваецца, а пергамент быў дарагі і рэдкі. Таму любы пісьмовы помнік, дайшоўшы да нас з 12 стагоддзя, гэта неверагоднейшая каштоўнасць. Дык вось, 7 траўня 1171 года, недалёка ад Оршы, каля вёскі Дятлава, быў скончаны вялікі помнік беларускай эпіграфікі Рагвалодаў камень. Сёння яго зменшаную копію вы можете пабачыць каля краязнаўчага музея, але гэта вельмі зменшаная копія. Арыгінал у даўжыню быў 3 метры. Першапачаткова гэты камень быў язычніцкім капішчам. З прыняццем хрысціянства прапаведнікі пайшлі на хітрасць. Вакол капішчаў яны будавалі хрысціянскія храмы, і атрымлівалася, што людзі ішлі маліцца на старое капішча, але ўжо заходзілі ў храм і заадно слухалі пропаведзі. Хрысціянства таго часу вельмі сінкрэтычная і хітраватая рэлігія. Дык вось, гэтае капішча заўважыў князь Рагвалод. Не варта блытаць яго з полацкім Рагвалодам. Гэты Рагвалод амаль што мясцовы. Гэта друскі князь. Там было сваё княства, якое час ад часу нават было дастаткова незалежным. І вось гэты Рагвалод вырашыў з язычніцкага капішча зрабіць такую хрысціянскую святыню. Да гэтага яго падштурхнула не толькі вера. За пару год да таго у нашых краях адбыўся страшны голад, і ён палічыў, што калі новаму богу зрабіць такую прыгажосць у выглядзе каменя, то голад адразу ж знікне. Камень праіснаваў вельмі доўга ўжо ў такім выглядзе з надпісамі і крыжом. Вакол яго будаваліся храмы, яны разбураліся, гарэлі, будаваліся новыя. Адзін з гэтых храмаў мы ведаем па фотаздымках. Але куды ж дзеўся гэты камень, які быў язычніцкай святыняй, хрысціянскай святыняй? Па-бам! Яго ўзарвалі. Як думаеце, хто? Канешне, камуністы. Афіцыйная прычына падрыву гэтай святыні, гэтай каштоўнасці была ў тым, што быццам бы аскепкі гэтага каменя будуць выкарыстоўвацца для будаўніцтва дарогі. Насамрэч, ён ім не патрэбны быў для будаўніцтва дарогі. Камень прыцягваў вернікаў, а камуністы ў гэты час першы раз змагаліся з рэлігіяй. Камень узарвалі, але мясцовыя пагаворваюць у якасці легенды, што, здаецца, аскепкі каменя яшчэ з літарамі вакол Дятлава знайсці можна. Што праўда, пакуль што іх ніхто не знайшоў. Можа, шукалі кепска.